Аднойчы маленькі касманаўт працаваў на арбіце. Усё б добра. Бязважкасць прыкольная, хараство ў люмінатары, вось толькі холадна. Мінус 270 за бортам. Не хвалявацца, мы ўжо побач. Ідзем на збліжэнне. Хуткая энергетычная дапамога тут як тут. Яна даставіла на арбіту новыя эканамічныя вокны і цеплавую ізаляцыю для сцен і даху. Нарэшце страты цяпла ліквідаваны і... У твоёй школе будзе заўсёды камфортна! Прачынайся, касманаўт! У школу спознішся! Праект «Энергаэфектыўнасць у школах». Хуткая энергетычная дапамога.